Прывітанне, сябры, гэта падкаст «Свет левай рукі Гіцеля», дзе мы абмяркоўваем усё, што адбываецца ў гандбольным свеце. Мяне завуць Ваня. Мяне завуць Ірына. Мы пачынаем. Сёння першай тэмай для абмеркавання ў нас з'яўляюцца трансферы, якіх было ўжо даволі шмат і якія выбухалі даволі галосна. Давайте пачнем з таго трансфера, які быў ужо вядомы даволі даўно. Гэта абмен гульцамі. У Монпелье сыходзіць Устин Касада, у Веспрем у адваротны бок падпісваецца егіпцянін Хішам. Мне падаецца, што гэта цікавае ўзмацненне кропкавае для Веспрема на наступны год, і гэта даволі добрае ўзмацненне. У нас ёсць яшчэ нейкія сведкі па набыццях Веспрема, ці гэта першае такое набыццё для наступнага сезона? Гэта, напэўна, першае, але ў нас ёсць яшчэ адзін трансфер, які абмяркоўваецца, які не адбыўся, але які таксама гучыць вельмі цікава. Кажуць, што Барселона працуе над вяртаннем Фабрегаса. Вау. І гэта будзе такі выбух. Гэта цікава у тым разрэзе, што Барселона пазбаўляецца Арыньі з матывацыяй, што яны хочуць выбудоўваць больш маладую каманду. І ў гэтым выпадку Фабрегас будзе тым дзядзькам, які будзе весці за сабой усіх. Нават з гэтым падборам, які я лічу вельмі цікавым у тым сэнсе, што гэта моцныя пераходы. І яшчэ трэба крыху сказаць пра Арынью. Арынью прыходзіць у Берлін замест Тольберга, з якім не будуць працягваць кантракт. Напэўна, у Берліне штосьці зрабілі высновы з апошніх гадоў, што калі чалавек траўмаваны больш, чым гуляе, напэўна, трэба яго пазбаўляцца. І траўмаваны настолькі сур'ёзна, як Геры Толберг. Я лічу, што пераход Арыньі гэта клёва, таму што гішпанцы ў Берліне заўсёды выпісваліся. Гэта былі... Правда. Я не скажу, што гэта былі лідары, але гэта былі такія даволі важныя гульцы, вакол якіх будаваліся нейкія фрагменты гульні. Арыньо з яго хуткасцямі, з яго інтэлектам пасуе вельмі добра. Але нават з усімі гэтымі навінамі гэта не топ-1 наш. А топ-1 у нас магчымы трансфер Сандера Сагасена у Ольберг. Ну так, прычым кажуць, гэта ўсё плёткі, але кажуць, што дамова можа быць падпісана ўжо ў гэтым годзе. То бок я не здзіўлюсь, што калі гэты выпуск выйдзе, калі мы дамантуем яго, і ўпершыню ўжо так адбудзецца. Гэта будзе ўжо падпісаны кантракт. Мне цікава, ці верыш ты ў тое, што Ольберг з Сагасенам на чале здолее штосьці паказаць у Еўра у гэтым годзе? Я скажу, што, па-першае, з Сагасенам, тут справа не ў Сагасене. У гэты сезон для Ольберга атрымаўся такім турбулентным ужо зараз. Змена галоўнага трэнера, нейкія незразумелыя паразы былі на працягу. Я не думаю, што зараз штосьці будзе. Але вось пасля мы ведаем, хто ў нас яшчэ пераходзіць у Ольберг. У нас жа Юры Кнор там будзе. Гэта будзе цікавая пара, тому што у такім выпадку Сагасен ўжо дакладна не цэнтр. Сагасен тады будзе злева, Кнор на сваіх нагах у цэнтры. І вось тады атрымліваецца, што калі мы пабачым таго Кнора, якога мы бачылі ў пачатку гэтага сезону, які аддае пасы, а не страляе сам, тады гэта будзе вельмі цікава. Калі паміж імі складуцца нейкія добрыя стасункі, я маю на ўвазе менавіта ў гульнявым сэнсе стасункі і паразумення ўзаемнае, магчыма, гэта сапраўды будзе такі тандэм
які лакаматывам будзе несці гэтую каманду ў новым сезоне. Але ўсё ж такі гэта пака толькі тэорыя. Мы не ведаем, наколькі дакладна ўсё зараз, на якім этапе знаходзяцца гэтыя перамовы па Сагасыну. Але як і раней, што б мы з табой не казалі, мы працягваем верыць, што гэты чалавек яшчэ заслугоўвае нейкага другога дыхання. І, магчыма, мы не пабачым там Сандера Сагасына ўзору 4 сезонаў, 5 сезонаў таму, але гэта гулец, які мае ўсе рэсурсы для таго, каб зноў быць лідарам, зноў праявіць свае лепшыя якасці на пляцоўцы. І я спадзяюся, што з дапамогай Юры Кноры, напрыклад, у Ольбергу у яго гэта атрымаецца. Я нават скажу болей, я паглядзеў на Сагасана, які не кшталту таго, што ён быў 5 гадоў таму, а вось нейкі новы гулец, які штосьці асэнсаваў ужо ў гэтым жыцці, такі дзядзька, які ведае, што ён робіць, і робіць гэта з такім з досведам і са спакоем. То есть не ўзрыўны, а такі вельмі Грунтоўны. так. Ну, І, да ён такі рэчы, ёсць. Ён па тэмпераменце нават такім падаецца чалавекам. ну так, але ўсё ж мы памятаем, што ён шмат чаго мог нават за кошт хуткасці. Вось мы мінулы раз казалі пра тое, што ён казаў пра Гіцеля. І Так. калі Сагасану было гадоў там 20-22, ён быў даволі хуткі, трэба сказаць. Ну, у наступным годзе яму 30, і рэдкі чалавек будзе такім жа хуткім у 30, як у 22. Таму тут ужо прыходзіцца разлічваць на іншыя якасці, якія, безумоўна, у Сандера ёсць. Магчыма, яны раскрыюцца менавіта ў Ольбергу, чаму не? Ну так, было б добра. А ведаеш, хто яшчэ стае бенефіцыярам усёй гэтай сітуацыі? Сітуацыі ты маеш на ўвазе трансфера менавіта Сагасана? Так. Не. Ёсць плётка, што калі падпісваюць Сагасана, тады спрашчаецца сход Алекса Улаха. Нейкая шматгадовачка такая атрымліваецца. Так. І дзесьці на тым канцы, дзесьці ў Кельце будзе паціраць рукі Талан Дышбаеў. Слухай, у мяне б нават не хапіла б фантазіі прабудаваць такую схему. Вельмі цікава, насамрэч. Бачыш, новы сезон яшчэ не хутка, у нас ужо столькі ад яго чакання. Ну і, да рэчы, колькі слоў пра Кельцы, я паглядзеў 2 гульні. Калі ласачка. Напэўна, гэта быў не найлепшы выбар у гэтым жыцці. Але Кельца у добрым стане, пад 50 і за 50 закідвае. Дышбаеў выпускае ўсіх тых, хто лічыўся безнадзейна паламанымі. Выйшаў Кідар. Памятаеш такога егіпцяніна? Памятаю з цяжкасцю. Так візуальна дрэнна памятаю, але па-расушчы памятаю. 1,5 гады ён лікаваўся, і ён яшчэ не гатовы на 100%, але это было такое, каб перад паўзай выпусціць чалавека, паказаць, што вось мы на цябе разлічваем. Згуляй, калі ласачка, столькі, сколькі ты можаш. І гэта спрацавала. Нарэшце мы бачылі кагосьці, хто кідае. Як і Шмон Січка, які выходзіць, набірае крыху форму. Гэта добрая навіна для Кельца, і, напэўна, нават гэта робіць іх фаварытамі на астатнюю частку сезона ў Польшы. Цікава, але давай вернемся да тэмы трансфераў, і раз уж ты пачынаеш з жоўта-блакітных каманд, працягнем жоўта-блакітным. У мінулым выпуску я зрабіла неасцярожнае прадказанне і прайграла конкурс прагнозаў. Я самы неўдалы прагназіст 2024. Я тады сказала, што Майк Махула цалкам магчыма вернецца у Фленсбург. Але вось не. Ход канём.
зрабілі Райан Лёвен. І напярэдадні, здаецца, дзён 10 таму яны абвясцілі пра тое, што не будзе падаўжацца кантракт з Себасцьянам Хінце. Прычым мне вельмі спадабалася фармулёўка, і паколькі я фанат проста спартыўнага піяра і вось гэтых формаў, у якія людзі, як яны паказваюць прычыны, як яны там нейкімі такімі паўтанамі, размытымі фармулёўкамі нам расказваюць пра тое, што адбываецца насамрэч. Вось тут гэта быў насамрэч цікавы вельмі прыклад, таму што Уве Генсхаймер быў супраць таго, каб раставацца з Себасцьянам Хінце, але тым не менш гэта была ініцыятыва трэнера не падаўжаць гэты кантракт, гэта былі нейкія доўгія перамовы, і ў выніку фармулёўка гучыць так. І Себасцьян Хінце адзначыў, што у яго і ў кіраўніцтва клуба розныя погляды на спартыўную стратэгію. Плюс яшчэ, вядома, была крытыка наконт рэзультатаў мінулага сезона ў дачыненні да трэнера, але тым не менш кіраўніцтва раставацца з ім не хацела, і зараз, вядома, усе выступаюць з такімі пазітыўнымі прамовамі на тэму таго, што мы аддамо ўсе свае сілы для таго, каб скончыць гэты сезон на высокай ноце. Мне здаецца, тут забягаючы наперад, я не ведаю, дзе далей будзе працаваць Себасцьян Хінце, але калі хто не памятае, ён перайшоў з Бергершера, і ён там правёў усю сваю кар'еру і трэнерскую, і амаль усю кар'еру гульца. Ён там літаральна больш 15 гадоў прысвяціў гэтаму клубу, і мне гэта вельмі нагадала сітуацыю, калі чалавек у доўгім шлюбе сыходзіць да палюбоўніцы на год, а пасля ўсё ж такі вяртаецца дамой, і шлюб атрымлівае другое дыханне і другое жыццё. Вось тут штосьці такое. Магчыма, я зраблю яшчэ адзін прагноз, што, магчыма, гэты трэнер вернецца на сваё папярэдняе месца працы. Але самае цікавае гэта тое, хто прыходзіць яму на смену. Но мы ведаем, што на смену прыходзіць Майк Махула, які у нас асацыюецца выключна з Фленсбургам. І нават я не ведаю, што яго матывуе браць клуб з поўдня краіны, калі ён жыў на поўначы ўсё сваё жыццё. Дырэктар Райан Лёвен Хольгер Бахерт сказаў, што для нас было вельмі важна атрымаць дасведчанага трэнера, які не толькі дасведчаны, а яшчэ і галодны. І я думаю, што вось гэта фармулёўка, яна нас крышачку адносіць да таго перыяду, калі Майк Махула сыходзіў з Ольберга. І зараз яму, безумоўна, хочацца штосьці даказаць, і з новай камандай, якая, як яны лічаць, стылістычна адпавядае ўсёй яго папярэдняй працы, паказваць высокі вынік. Але мы ведаем сітуацыі, калі трэнер з поўначы у Райан Лёвен не прыжыўся, можна так сказаць. Я кажу пра трэнера Гамбурга Мартина Швальба. Вось, і там менавіта у яго была, там, калі ён сыходзіў, ён сказаў, што мне некамфортна жыць у гэтым рэгіёне, я вось паўночны чалавек, я з Гамбурга. Ведаеш, як на любых курсах нямецкай мовы кажуць, што рабіць у такой сітуацыі, ты кажаш: «Хох, дойч, біцца». Ну, ты ведаеш, яшчэ цікавая сітуацыя менавіта з Мартинам Швальбам была ў тым, што ён, яму, я так разумею, не атрымалася сям'ю перавесці, там, асабістыя былі прычыны, але ён сам паходзіць менавіта з поўдня. Нарадзіўся недзе на поўдні Германіі, а вось такую сваю кар'еру трэнерскую, як гулец, ён правёў на поўначы, сапраўды. Але, вось глядзі, тое, што я не разумею, калі вы верыце, што Махула вельмі халодны, і калі у вас ёсць ростер, у Райан Лёвен вельмі добры ростер. Асабліва, калі мы бярэм толькі першую сямёрку, там супер проста. Праўда. І я б на іх месцы, напэўна, вёў бы размовы з Хінце, каб зрабіць гэта ўжо цяпер. Выплаціць кампенсацыю нейкую і паставіць Махулу, які будзе штосьці рабіць цяпер, карыстаючыся тым, што ён вельмі халодны. І яму няма чаго рабіць, калі так ужо груба казаць, таму што яшчэ паўгады
Але мы не ведаем, магчыма, яго падключылі да працы, можа, з малодшымі ці яшчэ нешта. Там у Райнлёвен вельмі добра наладжаная вось гэтая сувязь моладзевых складаў і школы, можна сказаць, і галоўнай каманды. Таму а для Махулы яшчэ ведаеш, што тут такі невялічкі можа момант. Мне здаецца, што для яго важна вярнуцца ў Бундеслігу. Ну, конечно, тут Гэта не трэнер ну, там, чэмпіянату Даніі. Ну і дарэчы, калі мы ўжо закранулі трэнеру, якім важна працаваць у Бундеслізе, а ёсць трэнеры, якія могуць працаваць увогуле дзе заўгодна. І мы перакідваем масток да Стэфана Масона, які падпісаўся з ПСЖ. І вось на дадзены момант ён працуе ўвогуле ў Егіпце. То бок чалавек, які выводзіў Ольберг двойчы ў фінал, у галоўны фінал 4 Лігі чэмпіёнаў. Пасля сходу з Ольберга, ну, вырашыў крышачку падаўншыфціць, паехаў у Егіпет. Можа, грошы падзарабіць, не толькі. Ну, я вось так і падумаў, што грошы падзарабіць, там, клімат лепей, зноўку ж сонца бачна. Для жыхароў Даніі сонца гэта такі жоўты шар. Вы не ведаеце, але Невядомы. вось. Чаму не? Але ПСЖ, напэўна, таксама даволі добрыя грошы. Незразумела толькі, што ў ПСЖ будзе са складам, таму што там былі некаторыя пертурбацыі, і вось усе плёткі, якія мы ведаем, пра сыход гульцоў з ПСЖ, а не пра падпісанне каго-небудзь. То бок гэта будзе прыкладна той жа склад, які вось на дадзены момант у стане вырашаць задачы. Напэўна, гэта не чэмпіёнскі склад, і, дарэчы, ПСЖ прайграў Нанту, і вось нават не ведаю, у другой палове чэмпіянату можа адбыцца ўсё, што заўгодна. Ты ведаеш, хто будзе асіставаць Хенрік Хенрік Мёльгар. Мёльгар. Чалавек, які яшчэ ўзімку гуляў. Так, і шмат гадоў правёў ПСЖ, шмат працаваў з галоўным трэнерам, атрымліваецца. Ну, то бок такая цікавая кандыдатура, таму што чалавек добра ведае, як гуляць у абароне. Ну так, это будзе два чалавекі, якія адзін ставіць атаку, другі ставіць абарону. Гэта добра. Гэта тое, чаго не хапала ў зборнай Францыі час. Ну так. Ну вось і такая нардычныя такія характары абодва маюць, такая камбінацыя цікавая на трэнерскім мастку. Паглядзім. Ну, мне зараз гэта цікава. Гэта яшчэ цікава ў тым разрэзе, што, ну, напэўна, гады 3-4 таму вось адбыўся гэты пералом, калі іспанская школа дамінавала, потым усе чэмпіянаты пачалі выйграваць нардычныя трэнеры. І гэта такая бойка школ на прыкладзе аднаго ПСЖ. Ну, ведаеш, такі так, палігон для эксперыментаў. Я не ведаю, што будзе з ПСЖ. Зноўку ж шмат чаго будзе залежыць ад якасці трансфераў, ад таго, які склад будзе у парыжан. Пакуль што выглядае так, што гэтая каманда стамілася ад таго, што яны робяць. Можа, як Магдебург у нейкай меры. Ну, у Магдебурга ёсць вынік. Быў. А тут яны робяць рознае ў спадзеве на адзін і той жа вынік, а ён усё неяк не настае. Ну, не ведаю. Я думала, што ты тут так чорны гумар уключу я, што мы не ведаем, што будзе з ПСЖ ў наступным сезоне, але дакладна можам сказаць, што Лігу чэмпіёнаў яны не выйграюць. Ну, што рабіць? Тут ужо нічога не парабіш. Але, ну, слухай, вярнуцца на другое месца таксама
мы ведаем, што і ПСЖ мог быць другім пасля вардару. Божа, Ну, тут павінна стаяць задача выйсці ў фінал 4. Далей ўжо пачынаюцца рэчы, якія не заўсёды залежаць ад людзей на пляцоўцы. Так часам здаецца, што ўсё ж такі гандбольныя богі існуюць і яны ну, іх настрой вызначаецца так нелінейна. Ты не заўсёды можаш сказаць, што вось там каманда бліскуча правяла сезон і яна заслугоўвае. Да ніфіга. Фінал 4 показвае нам час ад часу, што можа Мы адбыцца ўсё што заўгодна. Людзі паміраюць на фінале 4. Мы такое бачылі. гэта сумна. Мы пераходзім да таго, што абяцалі. Гэта падсумаванне вынікаў Бундеслігі. І мы маем наступны вынік. Хербстмайстер — гэта Мельзунген. І ёсць такая цікавая статыстыка, што апошнімі гадамі амаль заўсёды той, хто лепшы да зімы і перамагае ў чэмпіянаце. Альбо хаця б не фінішуе ніжэй за другое месца. Такім чынам у нас атрымліваецца 2 прэтэндэнты. Это Мельзунген і Фюкса, калі ўжо ў такіх катэгорыях казаць. Фюкса на мінулым тыдні такі фурор невялікі у соцсетках учыніў відэа з Маціасам Гіцелем, які падараваў фанату з Бразіліі сваю цішотку гульнявую. І там такія былі каментары, быццам ён выратаваў усіх дэльфінаў на зямлі і там, не ведаю, дапамог усім бедным і хворым. Але тым не менш, класна, што завірусілася гэтае відэа, і зноў-такі я бачыла яго далёка за межамі гандбольнай прасторы ў сацыяльных сетках. Ну, я тут буду больш цынічны, я б быў больш рады, калі б ён выратаваў ліс гульні з Фленсбургам. Ён рабіў для гэтага ўсё, што мог. Там былі 2 галы, якія я гатовы пераглядаць. Там быў гол, дзе ён зваліўся амаль на левы край, выпрыгнуў і з нуля закруціў у дальні. Левай рукой злева. Я такога яшчэ не бачыў. Ну, разумееш, вось такі відосік не завірусіўся. Там не зразумела нікому, што адбываецца і наколькі гэта цікава і незвычайна. Але гэта новае вымярэнне тэхнікі Гіцеля. Мы ўсе ведалі, што ён можа са сваёй пазіцыі рабіць ўсё, што заўгодна, але з такой пазіцыі. Гэта праймавы Дзібіраў. Амаль што. Калі б Дзібіраў быў ляўшой. Да рэчы, ён нядаўна заявіў пра тое, што ён сканчае кар'еру пасля гэтага сезона. І вось што адбываецца з усімі, хто сканчае кар'еру. Але у гэтым сэнсе, вядома, Маціас суперзорка, і я з пяшчотай узгадваю, як я з цяжкасцю некалькі гадоў таму, працуючы над першым рускамоўным тэкстам пра Маціаса ўвогуле у свеце, шукала яго дзіцячыя фоткі. Але вернемся да таго, што было на пляцоўцы. Гэта быў першы матч пары Ураніш-Эгерт. І тут мы дазналіся, што Уранішу не вельмі цікава трэнаваць, таму што у тайм-аутах размаўляў Эгерт. Вось гэтага дотыку адрэналіну хапіла на адну гульню, дзе быў. Там быў матч, дзе Фюкса рабіў тое, што Фюкса умее рабіць. На жаль, весці ўвесь матч і прайграць у канцоўцы. Хіба што іх пакінулі ўсе сілы, якія толькі маглі іх пакінуць. Як гэта здараецца? На жаль. Але далей Фленсбург нічога такога цікавага не паказаў. Быў вылет у кубку, вылецелі ад Мельзунгена.
Сапраўды, унічыю згулялі з Гамбургам і перайгралі Біцігхайм, што ну, невялікая цяжкасць +12. Але па якасці гульні гэта тая ж самая каманда, якая не змянілася ні на йоту. Там усе тыя ж праблемы, якія былі ёсць. Першыя 2 пункты ў матчах з топ-клубамі ёсць. Але што будзе далей, мы нават не ведаем. Напэўна, нічога не зменіцца, трэба чакаць больш грунтоўнага падыходу да выбара трэнера. Вось усе гэтыя моманты, якія вырашаць, куды каманда будзе рухацца далей. Так, давай тады крышачку ніжэй з табой па табліцы пойдзем і колькі словаў скажам пра Гомерсбах, якому мы традыцыйна сімпатызуем. А тут і не пасімпатызуем, таму што саступіў Гомерсбах у прыватнасці Берліну, і мне спадабалася, што на пасляматчавай прэс-канферэнцыі галоўны трэнер Гомерсбаха Гудзён Валур Сігурдзен сказаў сакраментальную фразу: самае пазітыўнае для нас сёння, што гэты год скончыўся. І сапраўды гэта выглядае адзіным пазітыўным вынікам для Гомерсбаха, які барахліць. Ім не хапае мае. Дарэчы, мае крышачку ўсё ж такі вярнуўся. Ты бачыў гэта? Ну, я бачу, але гэта не той. Але невядома навошта. Я ведаю, што там 2 трэніроўкі былі перад матчам, і былі нейкія кансультацыі з лекарамі, і прыйшлі да высновы, што горш не будзе. Ну, але і можна сказаць, што і лепш не стала. Я маю на ўвазе выніковы лік у паядынку. Апошняя перамога Гомерсбаха датуецца 8 снежня. Пасля гэтага каманда саступіла Магдебургу, Мельзунгену, у кубку вылецела ад Кіля. Зараз вось апошнія 2 туры гэта параза ад Вецлара і у апошнім матчы 26-га ад Фюкса. Але ну вось толькі Вецлар гэта каманда, якую павінны былі перамагаць ва ўсіх астатніх матчах. Гомерсбах не быў фаварытам, але гэта быў такі тэст на сталасць. Этот тэст не пройдзены, вяртайцеся на пераздачу наступным разам. Вяртайцеся на пераздачу і абавязкова лікуйцеся добра, таму што на Кінтэна мае, наколькі я разумею, таксама дзіўным чынам разлічваюць у зборнай Францыі. Гэта адчай. Але гэта адчай, сапраўды. У чалавека праблемы з локцем рукі, якую ён выкарыстоўвае для кідка. Але па той зборнай Францыі, якую мы бачылі улетку, там я не ведаю, яны на гэтых як яны завуцца. Ведаеш, на трэніроўках як сценку ставяць. Такія надзьмутыя фігуркі. Так. Вось на якіх зборная Францыі магла злічыць. У абароне, як мінімум. Нам будзе яшчэ што сказаць пра зборную Францыю ў прыватнасці, але зноў-такі з Гомерсбахам дадзім слова Гудзёну Валуру Сігурдзену, які сказаў, што пасля паўзы на чэмпіянат свету мы павінны правесці нейкую перазагрузку, і мы бачым, як заўзятары, што гэта неабходна, штосьці трэба змяніць, каб фінішаваць вышэй па выніках сезона. Але мы бачым, што ёсць каманды, якія гуляюць роўна так жа дрэнна, як яны гэта рабілі на пачатку сезону. Стабільнасць прыкмета майстэрства. Ну так, і я кажу пра Кіль, які на дадзены момант дзеліць другі радок з Берлінам і Ганноверам. Нават пры тым, што гуляць калі-нікалі ўвогуле нейкім. Ёсць відавочныя праблемы з якасцю гульні. Але ў гэтай каманды ёсць такі стрыжань, бо як любяць выкарыстоўваць іспанскае слова там Алекс і кампанія з Uninformed Handball, cojones.
М. Хоць з гэтым у іх аніякіх праблем няма. Насамрэч кіль таксама церпіць кадравыя страты, але ўсё ж такі не зусім страты. Я калі кажу, што на маю думку самыя галоўныя волаты, асілкі і монстры ў добрым сэнсе гуляюць у гандбол, я ніколі не хлушу. Таму што, напрыклад, зараз у кілі гуляе Мільмацца, у якога зламаны нос, і ён ужо 6 тураў з гэтай сітуацыі. І напярэдадні паядынка з Лемга руйнай дамкі там стала дрэнна, у яго былі нейкія там праблемы са страўнікам. І чалавек адгуляўся ж такі там амаль што тайм. Гэта нам кажа, па-першае, пра то, што ёсць пэўныя праблемы са складам, і увогуле кіль працягвае насуперак усяму выходзіць на кожны матч і штосьці неасэнсаванае, але ўсё ж паказваць час ад часам. І гэта нам яшчэ кажа пра даволі высокую роўнасць чэмпіянату ў гэтым годзе, калі мы адбросім Мільзунген, які просто робіць усё, каб выйграць гэты чэмпіянат, і па якасці гэта першая каманда, і ў табліцы гэта першая каманда, і па маіх сімпатыях гэта першая каманда. Я вельмі паважаю, што паронда там робіць. Але далей мы маем ажно 3 каманды з роўнай колькасцю пунктаў, і па згубленых там другім павінен быць Магдебург. На жаль, яны не гулялі на мінулым тыдні. Усё гэта з-за тэракту у менавіта Магдебурге, які адбыўся, таму там перанеслі матчы. Гэта можа быць праблемай, таму што ў іх ужо запазычанасць у 3 матчы. Назапасілася 3 матчы, якія трэба згуляць. І калі мы дапасоўваем 6 пунктаў аўтаматычна, гэта, напэўна, не так справядліва, як яно можа быць. Але я шчыра здзіўлены, што Магдебург так высока. І гэта нават не заслуга Магдебурга, гэта заслуга ўсіх іншых. Што памыляюцца ўсе. І гэта робіць чэмпіянат больш цікавым. Ладно з табой. А ты ведаеш яшчэ, якая была цікавая дыскусія, каб мы далёка не сышлі з табой ад кіля? Была цікавая дыскусія наконт гульняў у 25 снежня. Трэба ці не трэба гуляць, і ці з'яўляецца гэта абавязковым, напрыклад. Ты ведаеш, што традыцыйна зноў-такі мы з табой зараз любім праводзіць такія паралелі з акіянскімі лігамі, і там ёсць вось гэтыя калядныя матчы, калядныя туры. Я паглядзеў на Netflixе тое, што я ніколі не глядзеў, гэта некалькі чвэрцяў 2 гульняў НФЛ. Бачыш, наколькі табе няма чаго рабіць было. Вось я так разумею, што ў Бундеслізе таксама матывацыя кіраўнікоў і тых, хто займаецца продажам тэлевізійных правоў, яна ў тым, каб людзі глядзелі гандбол. Але тым не менш, напрыклад, у лізе, і я вітаю, што такая з'ява ўвогуле ёсць людзі, якія супраць гэтага. Напрыклад, Філіп Іха сказаў, што мы не медыкі, мы не выратавальнікі, каб працаваць у святым, павінны быць са сваёй сям'ёй, і гэта неправільна. Што ты думаеш на гэты конт? Наконт гульняў. У цябе ёсць людзі, якія добра адпачнулі 24-го, яны павячэралі, у іх 25-е, яны сустракаюцца з сям'ёй, і прыйшлі. Ім нічога няма рабіць, усе крамы зачынены, ўсё зачынена, і гэта проста, гэта прайм-тайм для ўсяго. Прыйдуць людзі глядзець на матчы, якім проста няма чаго рабіць. А калі паставіць якія-небудзь добрыя матчы, як гэта робіцца ў NBA, мэтанакіравана ставіш бэнгер, людзі прыходзяць, людзі афігеваюць, людзі ходзяць на наступны матч.
Вось так, і ў гэтым матывацыя, што гэтыя матчы добра наведваюцца традыцыйна, ну і тэлевізійныя правы, адпаведна рэкламы і так далей, усё гэта каштуе добрых грошай у гэты час. Я таксама думаю, што з аднаго боку вядома, што ўсе мы людзі і там час, які ты можаш ці хочаш праводзіць побач са сваімі блізкімі, гэта святое, але пры гэтым спартсмены ўсё ж такі частка індустрыі інтэртэйменту, і яны Мен павінны гэта разумець. Менавіта так. Ну, калі вы кажаце, што вы не медыкі, не паліцэйскія, ну, блін, сфера інтэртэйменту, яна якраз павінна працаваць тады, калі ёсць кан'юнктура. Карацей, Філіпіха, мы з табой не згодныя. Ну што, зафіналім Бундеслігу, напэўна, тым, пра што мы ўжо казалі, але гэта здарылася афіцыйна. Мы бачылі цырымонію провадаў Йогі Бітера, апошняга з магікан таго Гамбургу. Ты зборнай нямецкай. Чалавеку 40 плюс гадоў гуляў за зборную, і гэта было не таму, што яго хацелі прыпіхнуць, а таму што ён быў лепшым на той момант, чым больш маладыя гульцы. Дзякуй за ўсё, дзякуй за 14 год, як мінімум. Дзякуй за 2007. Карацей, я ўжо чакаю, што ён будзе рабіць з Гамбургам, тому што ён застаецца. І я за тое, каб адрадзіўся праект у выглядзе, у якім ён быў. Хай ён будзе ХСV. Там такія ёсць цудоўныя гімны, нават два памятаю пра ХСV, менавіта гандбольны, калі там пералічваецца ўвесь той склад, за якім мы фанацелі. У тым ліку Йогі Бітер таксама. Ну, чакаем. А яшчэ ў нас ёсць невялічкая ж навіна пра такая офтоп навіна пра Германію, калі мы далёка не сыходзім. Літаратурныя таленты сярод гандбалістаў. Мы ведаем шмат прыкладаў, прыватнасці. Некаторыя і па 2 кніжкі выдаюць. Штэфану Крэчмару перадаем мы прывітанне на гэтых словах. Але зараз са сваёй працай выступіў Крысціян Цайц, самы тытулаваны гандбаліст нямецкі. І ён чэмпіён свету, 9-кратны чэмпіён Германіі, 7-разовы уладальнік кубка, які напісаў аўтабіяграфічны твор, які можна перакласці як выйсце з-пад укрыцця. Крысціян Цайц, нягледзячы на тое, што вось на пляцоўцы, калі ты памятаеш, ён быў даволі агрэсіўны чалавек, ну і такі злы. Я вось памятаю, што ў той перыяд у зборнай Германіі быў Крысціян Шпренгер, такі, ён заўсёды усміхаецца, ён нейкі такі лёгкі, вясёлы, і вось Крысціян Цайц выйшаў і выйшаў. Так вось, ён вельмі мала даваў інтэрв'ю, і здаецца, што накіпела. Ну і расказаў пра ўсё ў гэтай кніжцы, якую можна набыць на нямецкім Амазоне за 25 еўра. Калі хто чытае па-нямецку, раім далучыцца, каменты ёсць даволі пазітыўныя, нягледзячы на тое, што яно толькі выйшла. Будзе цікава пачытаць, тому што вось такія творы біяграфічныя, яны бываюць двух відаў. Першы, гэта калі ты вось проста елей чытаеш, такія... Калі пра кагосьці пішуць, напрыклад, так, калі журналісты. Ну, слухай, гэта заўсёды не зусім аўтабіяграфія. Гэта заўсёды перапрацаваны кімсьці з журналістаў. Апрацаваны, як мінімум, тэкст. Вось, і гэта чытаць немагчыма. А ёсць такія, што ты чытаеш і разумееш, што у распранальні гэтага матча было вось гэта? Вось чым? Такі, вось такое я пачытаў, і, напэўна, у яго такое будзе. Ну, мы вернемся да гэтай тэмы, калі хтосьці з нас закончыць гэтую кніжку. Так, ну і гэта у шэрагу іншых аўтабіяграфічных кніжак гандбалістаў становіцца. Гэта вельмі добра, таму што варта пісаць пра гандбол. Гэта цікавы від спорту, калі пра яго кажуць вось так не звонку, а
менавіта з эпіцэнтра падзей, гэта заўсёды больш цікава. Ну і мне здаецца, што Крысціян ён такі даволі персона, паколькі мінімальна публічная быў заўсёды, магчыма, у яго ёсць шмат сакрэтаў, нейкіх цікавых назіранняў, пра якія мы проста не ведаем. Ну, я спадзяюся, тому што ну, ты калі ты такі закрыты чалавек і ты пішаш, ты ўжо все Ведаеш, так. full exposure. А мы пераходзім да апошняй тэмы на сёння. Яна не наўпрост звязана з гандболам, яна звязана з гонкай на месца старшыні міжнароднага алімпійскага камітэта. І адзін з кандыдатаў, мне так падаецца, найбольш верагодны кандыдат Себасцьян Коэ, ён прапануе усе віды спорту, якія гуляюцца ў залах, усе камандныя віды спорта, перанесці на зімні перыяд і зрабіць часткай зімніх алімпійскіх гульняў. Як ты да гэтага ставішся? Ты ведаеш, гэта была вельмі такая нечаканая навіна і вельмі дзіўная. Але насамрэч, калі нават адматаць там 50 гадоў таму, ну нават не 50, ну добра, 20е стагоддзе і алімпійскі рух вось 20-го стагоддзя, было шмат незвычайных момантаў, якія нам зараз падаюцца абсалютна звыклымі. Напрыклад, зімовыя алімпійскія гульні ўвогуле з'явіліся не так давно, калі што. І іх вось падзяленне, яны ж раней праводзіліся ў адзін год, зімовыя і летам. І зараз нам падаецца, што гэта цалкам натуральна, што алімпійскія гульні адбываюцца кожныя 2 гады. Але зноў-такі, мэта якая ў гэтым? Як ён гэта матываваў? Там даволі простая матывацыя. Ну, глядзі, вось ёсць людзі такія, як я, якія глядзяць на зімніх алімпійскіх гульнях прыкладна 0 гадзін 0 хвілін. І я таксама. І штосьці ёсць на летніх гульнях, калі-нікалі можна паглядзець. І вось інтарэс да зімніх алімпійскіх гульняў трэба падымаць. Таму што ну, калі ты нарадзіўся не ў Нарвегіі, дзе шмат лыжнікаў, калі ты не нарадзіўся... І не любіш біятлон? Калі ты не нарадзіўся ў Карэі і не любіш шорт-трэк, ну... І ў Беларусі не любіш хакей? Я пра сябе. Ну, увогуле там глядзець няма чаго. А калі ты любіш хакей, ты не будзеш глядзець алімпійскі турнір. Ну так. Менавіта таму, што ты любіш хакей. Ну і такім чынам вось гэтым увядзеннем індор, так бы мовіць, відаў на зімовую алімпіяду плануецца падвысіць цікавасць да гульняў зімовых. Цікавасць так падвысіць. Што, ну, проста ў лічбах, ну, вядома, што гэта будзе больш цікава. Таму што індор-віды гэта ў нас, ну, даволі вялікая аўдыторыя, калі браць сукупнасць вось усіх летніх спаборніцтваў. Ці магчыма гэта зрабіць, не ведаю. Мне здаецца, што гэта вельмі фундаментальная рэформа, але калі так зробяць, ну, напрыклад, калі мы так уключым фантазію, праз 2-3 алімпійскіх цыкла можа абсалютна нармальна да гэтага будзем ставіцца і будзе дзіўна, што калісьці было ну, не так. У меня тут есть два аспекта, на якія я хацеў бы звярнуць увагу. Першы аспект это тое, што я не лічу ні МАК, ні ІГФ нічым добрым для спорту ўвогуле. Гэта две структуры, якія вызываюць у мяне шмат пытанняў. Але упартасць МАК можа штосьці зрушыць, ну, таму што МАК можа напрамую загадваць ідэю. Вось так гэта працуе. І Себасцьян Коэ, дарэчы, дзякуй яму за ягоную пазіцыю на чале міжнароднай федэрацыі лёгкай атлетыцы. Тое, што там адбываецца, гэта нашмат лепш, чым у шматлікіх відах спорта, дзе ёсць пазіцыі пра тое, што не ўсё так адназначна,
не там пазіцыя, што ўсё даволі адназначна. А вось дзякуй яму за гэта. Это будзе жорсткі чалавек, які будзе праводзіць палітыку. І калі, напрыклад, Мустафа яму скажа, што ведаеце, у нас тут чэмпіянат свету, альбо чэмпіянат Еўропы, альбо яшчэ якія-небудзь топ-турніры, мы не можам рабіць у той же самы год, скажа, ну ведаеш, не Не цікава. мае праблемы. І гэта, напэўна, можа зрабіць так, што мы будзем бачыць іншую перыядычнасць чэмпіянату Еўропы. Ну, цалкам іншы каляндар атрымаецца, калі ўсё гэта адбудзецца. І гэта, напэўна, добра. Таму што я за тое, каб змяншаць колькасць матчаў з гэтых топ-турніраў зборных, каб я зноўку ж вяртаемся да таго, што мы абмяркоўвалі 100-500 разоў. Мы хочам бачыць гандбалістаў у клубах, у іх прайме, мы хочам, каб яны гулялі дольш, мы хочам бачыць усе гэтых хлопцаў здаровымі і ў аптымальнай форме. Вось я таксама падтрымліваю абсалютна, я на баку гандбалістаў з гэтага пункту гледжання. Ну і калі мы паглядзім на іншыя гульнявыя віды, нічога дрэннага няма. Але тады зноў будзе пытанне, а будзе падаць цікавасць гледачоў на летніх алімпійскіх гульнях, за кошт чаго яе будуць падымаць? А гэта ўжо будзе не наша праблема. А гэта ўжо да Себасцьяна Коэ. Ну так, то бок тут ведаеш, быццам бы не існуе вось правільных і няправільных адказаў. Трэба шмат думаць над фарматам, шмат ацэньваць рызыкі ў выражэннях менавіта лічбавых, разумець, што ідзе мы страцім і што ідзе набудзем. А далей глядзець. Ну, паглядзім. Я пакуль не так не цікава было б таксама пачуць галасы менавіта грамадскасці гандбольнай ад гульцоў, што яны думаюць, як яно ім будзе. Цікава? О, я спадзяюся, што мы пачуем галасы менавіта гульцоў, потому што я ўжо магу уявіць, што будуць казаць клеркі. Кшталту Біберера, Мустафы і усе гэтыя шайкі-лейкі. Мы вернемся до вас праз 2 тыдні і абмяркуем, хто ж стаў найлепшым на сваёй пазіцыі ў 2024 годзе і найлепшым увогуле ў 2024 годзе. І будзем рыхтавацца да чэмпіянату свету. Будзе шмат цікавага і ў наступным годзе. Дзякуй і да пабачэння.